Ведаеце, 85 гадоў мала гэта ці многа, ну, цяжка сказаць. Але за гэты творчы перыяд, мне здаецца, цэнтр развіваўся і зроблена шмат. Шмат было зроблена і ветэранамі, якія сёння будуць прысутнічаць на свяце. Былыя кіраўнікі, гэта таксама наш Марк Александрович Коп, Александр Чаславович Лойка. І сённяшняя менавіта сустрэча, яна прымеркавана да адкрыцця абласной выставы і прысвечана 85-годдзю заснавання нашага цэнтра. Ведаеце, за гэты перыяд творчы, 85 гадоў, было сабрана шмат экспанатаў, і гэта ўсё экспанаты з нашага фонду. Таксама мы сёння прадставім такі эксклюзіў, які зрабіла наша вядучы метадыст Алена Феліксаўна Шунейка. Гэта габелен у такім спалучэнні пэчварка. А сёння я таксама стаю вось такой прыгожай квітнеючай гродзеншчыны, які быў прысвечаны 80-годдзю вялікай айчыннай вайне прысвечаны. І таксама вы бачыце, які прыгожы твор сабраў у сябе ўсю культуру гродзенскага рэгіёну. Работа называется «Дом народного творчества. Место традиций». Выполнена мастерами нашей талантливой мастерица Елена Феликсовна Шунейка и мастером вышивки Анастасией Матусевич из города Гродно. На данной работе изображены элементы нематериального культурного наследия, ремесла, которые развиваются на территории Гродненской области. А наш методический центр является куратором таким вот, который на протяжении 85 лет популяризирует традиционную культуру и культуру Гродненщины.